Вітаю вас, паважаныя сябры. Вось сёння мы зноўку з вами сустракаемся. Наша сустрэча будзе праходзіць трошачкі ў другім фармаце. Спачатку я вам прачытаю вершы, а затым паспрабую што-небудзь сыграць вось на гэтым гармоніку. Заранё прашу прабачэння, калі штосьці ў мяне не атрымаецца, бо, шчыра кажучы, даўно не браў гармоніку ў рукі. Першы верш будзе называцца «Зіма». Завіруха, завіруха, снег лятае, нібы мухі. Намела сумёт на ганку, а мне ж хочацца на санкі. Каля школы схіл пакаты, недалёка, крок ад хаты. І мароз зусім не злосны, трэба выцягнуць дарослых. Запраглі мы ў санкі дзеда. Я з бабуляй непаседы. Дзед памчаўся, што ёсць сілы, нібы збоку мае крылы. Не які там-небудзь поні, а сапраўдны, дужы конік, падкідае нават задам, подсцякае буйным градам. 5 кругоў лятаў, насіўся, ды вось трошкі ж прытаміўся. Дам каню з аўса пячэння, дапаможа ад стамлення. Адпачні, дзядуля конік, даставай ты свой гармонік, бабу возьмем у суполку, пойдзем разам мы пад ёлку. Другі верш называецца «Сучасны гармонік». Атрымаў да юбілею для настроя панацею. Сын з нявесткаю, вядома, гэта ўсё ўручылі дома. Падарунак асабісты, мне гармонік галасісты, гук ідзе аж за аблокі, нібы грае завалокім. Ой, дарагі ж халера толькі, грошай выкінулі колькі, здзейснілі маю вымару, радасць свеціцца на твару. Быў заказаны он у шуі, голас дзіўны, каб вы чулі, рэзну польку, кракавяка, беларусу, для паляка, а затым без перапынку для грузінаў іх лязгінку, для сяброў ва ўкраіну заіграю чарамшыну, для мяне краса ўнучка. Лыжкі ляпаюць у ручках, падабрала бабу ў пару, дай гармонік болей жару, баба ж спрытна, як вавёрка, польку круціць хутка, вёртка, а маленькая цукерка заказала яшчэ абэрка. Б'юць абсасам у падлогу, цёця, кроч на дапамогу, будуць платныя канцэрты. Дзед, а купім інструменты. Ну вось зараз штосьці паспрабую вам сыграць. Вось, атрымалася, не атрымалася, вам судзіць. Пішэце, калі спадабалася, дык будзем далей прадаўжаць. А не, дык будзем чытаць толькі вершы. Усяго вам добрага, да новых сустрэч, да пабачэння.